Рыжая такая. Усім прывітанне, гэта «Культурная сядзіба», мы ў жывым эфіры з хатняй самаізаляцыі, як заўжды, Павел Свярдлоў, Алексей Сапрыкін. Так, нешта я ўсіх пачаў прадстаўляць. Алексей, прадстаў, калі ласка, нашага госця. І наш гость сёння таксама з дому, хаця мусіць быць у палях і пікетах і іншых забароненых у перыяд пандэміі словаў, кандыдат у кандыдаты Александр Рыгоравіч Таболіч, нумар 13. Медал. Кандыдат ад культуры. Прывітанне, Алесь. Прывітанне, да. Усім там. Пісанка моя это падтрымлівае. Скажи, падтрымлеш мяне, не? Не хоча. Я думаю, что это першае яе з'яўленне ў жывым эфіры, дарэчы. Вось, Да, это пакуль што YouTube, не тэлебачанне, але ў прынцыпе это нормально для маладых людзей сёння Гэта з'яўляцца нормально, да. Да, не на Асабліва, тэлебачанні, а ў YouTube стрымах. Асабліва калі Александр Рыгоравіч з'яўляецца са сваімі дзецьмі, вось, да? Нішто вам не нагадвае? Мне не Гэтая нагадвае. сітуацыя. А, Александр Григорьевич з дзіцём з'явіўся на публіцы. Ну вот. Слухай, ну что ты, Александр Григорьевич да Александр Григорьевич. Мы все ж таки ведаем гэтага чалавека як Алеся, як музыку, як цёртага калача металіста. Вось, і ну, у меншую чаргу як майстра перманентнага макіяжа у тату-салоне. Алесь, маё першае пытанне такое: як паставіліся ўвогуле на тваёй працы да твайго вылучэння, бо мы ж ведаем, дзе жывем, гэта Беларусь, вось, і як толькі заходзіць нейкая гаворка пра палітыку, ну, адразу пачынаецца, ведаеш, а навошта, ну, як гэта там? Ну, адразу сказаць тое, что там нейка, ну, у меня пытанне пошли, что там Павел Жыгімонт, нібыта там что-то, нібыта я там падтрымліваю Александра Григорьевича. Это все чуткі, плёткі, потому что реально у нас весь коллектив у салоне, тату-салоне Лисицы, это мастацкі коллектив. Там все люди такие разношерстные, але мастакі. И успрынялі гэта тое, что я пайшоў балатавацца, больш як по приколу, як, ну, заважна было по движухе. Але зараз уже так, ведаеш, і, ну, прыкол прыколам, але калі людзі там кагалам ходзяць і подписываюць подписные листы, конечно, ну, не хочется, каб штаб-кватэра была ў Лісіцы, але сэнс у тым, что я там працую, ну, каб было зразумела, все ж таки, ну, нормально ставіцца да гэтай падзеі, хочется как паглядзець, чым гэта все скончыцца, але таких, ну, выпадкаў, каб сказать, что там кто-то наезжал на кагосьці, такого не было. Ну, нормально все, потому что, в принципе, я ж человек от культуры, пропагандую культуру, а не нейкія палітычныя лозунги. Вось учора былі, дарэчы, хотел бы выказаться про Гародню. Ось мы вчера съездили, пикет рабілі с Помидоровым, там, и он придумал песню про Таболище, выборную. Можете, дарэчы, запросить Помидора, поглядеть. Классная, просто стебная песня. Але А что за песня? Что за песня? Ёсць там нейкі тэкст? Ён учора ўпершыню яе прэзентаваў Мелешкі. Вось, і клёвая песня атрымалася. Там что-то про выборы, Таболіч, там Александр Григорьевич, что-то там такое, ну, яна і прикольная, але у новым часе, як кажуць. Просто нам таксама даслалі тэкст песні про Александра Григорьевича. І калі табе цікава, я магу зараз Я просто, мы з ім зачытаць. ездили, так, ездили, ну, у тур, а ён нейкія такія рабіў нотатки, записывал сам сабе, ну, такие, ведаеш, музыка сам сабе. Я думаю, кажу, что ты там пишешь? Он кажа, все будзе пасля. І вось, калі мы збіралі подпісы, он раптам сказал, гэта презентация новой песни. І вось такая атрымалася лайтовая сцёбная песня, але, ну, реально все у Гародні ўспрынялі на ура. Слухайте, нешта я тут задумаўся, а Памідораў хаця б не Александр Григорьевич? Я вот, Александр, ну, я не ведаю, які ён там. Ну. Адзінае, што ён у нас самы, прычым, Кайфовы чалавек у плане чаго: ён увайшоў нашу суполку гэтых агітатараў, вось его пасведчанне ёсць, і адзіны чалавек, які, ну, могу сказаць, вось, з музыкаў, які реально, ну, пачаў прапагандай займацца. Потому что, напрыклад, той же Лесли Найф до сих пор, ну, ножик, до сих пор не забрала свое пасведчанне, топить за тараканов. Вось. И для меня дзіўна, что, ну, ранее он топил за Конопадскую со своим этим. Я думаю, что ён найхутчэй все ж таки супраць таракана топіць. Ну, в сэнсе того, что. Ну, але, ну, ведаеш, калі ты подписываешься, ну, как подписываешься под кагосьці, ты павінен хотя бы агитацией заниматься хоть трошкі, так? Но это моя такая позиция. І яшчэ хацеў выказацца такую, заўважыў рэч. Самка, давай, иди до маці погуляй. Вот. То есть, что я вылучился як от культуры, это упершыню хотел у прямом эфире сказать, тое, что, ну, вось зараз, здаецца, Артсядзіба Еўрарадыё падтрымлівае, так, але вельмі шмат суполак, ну, якіх не палітычных, а культурных, якія маглі бы реально прапагандаваць то, что, ну, сцёб не сцёбам, але кандыдат у кандыдаты — гэта упершыню за всё жыццё, так. Ось Бузьман, Символбай, Годна, Артсядзіба, хто там яшчэ, і шмат іншых, якія реально могли бы хотя бы прапагандаваць і показваць, ну, таболище, что ён штосьці робіць. Это То бок, Алесь, Прабачце, ну, прабачце, что? Перад Ну. тым, як прагучыць наступнае пытанне, Алесь, нам пишуць с этого самого интернета: прыбярыце, калі ласка, в окно с кадра, тому что у тебе, ты, конечно, металлист, вось гэта вось усё, але Бярыце окно, зараз Алесь окно бярэ. Окно бярэ, так нафиг, да. Вось просто чорны твар не бачна, можна телефон разгарнуць крыху вось у гэты бок і Так, можа. Вось так лепш. Во, Ой, так, вот. Так, супер, да, так суперски. То бок, Алесь, іншымі словамі, ты хочаш сказаць, што тваё вось это, Ну, ты казаў раней па прыколе, што ты вылучаешься, а уже перастала быць приколом, і ты ўсур'ёз разлічваеш сабраць Учора, так, учора, каб ты разумел, стояли. Так, пачакай, я тебе расскажу про Гародню. Учора ў Гародні мы приехали по приколу, поставили баннер «Александр Григорович». Ну, гэта павінна пужаць людзей в нейкім сэнсе, так? Александр Григорович там балатуецца. Толпа, мы приехали на 3 гадзіны, мы на 4 засталіся, потому что трэба было все подписи собрать. У нас каля 200 человек подписи подписали, кажется, Так, мне 200 здаецца, человек. что За Тихановскую целый день собирали, тысячи собрали, так? А у нас за 4 гадзіны один пикет, один табольщик помидор. Ну, То есть, вы правы. я не кажу і параўнання, але сэнс у тым, што вельмі шмат людзей пазітыўна адносяцца да кандыдаты ад культуры. І гэта рэальнасць. Ну, то есть учора гэта была реальность. То есть люди подходили, мы ж никого там не кричали: «Заходите». И стояло три пикета, три, так? За Цкала и Бабарыку никого не было. То уяві сабе, у Гародні просто стоять эти, ну, Баннеры, да? Мгм. Баннеры, так, баннеры, все, и никто не подходит. Только за Таболища и за вот Тихановскую, все. Вот это реальность была. Ну, а без жартаў, конечно, это все по приколе, але шмат маіх Уже сяброў не по приколе уже. Шмат маіх сяброў, да, калі даведаліся, што Алесь вылучаецца, ён падаўся ім самым нармальным кандыдатам з усіх, якія вылучыліся ў прынцыпе, таму што, ну, не заангажаваны чалавек, відавочна. Скажу то, что есть. Да. То есть я ж не, ну, разумееш, мне некоторые кажут, типа, у политиков павінны быть хитрики такие, ведаеш, не договариваться, ну, неким быть таким, блин, завуалированным. Дыпламатам. А? Дыпламатычным. Дыпламатычна. А я кажу так, як яно ёсць. Ну, а что мне, ну, все ведаюць, я табе там зло набил, с Павлом я знаёмы уже тысячу годов, там, с этим, и все ведаюць, что такие Таболищ, ну, и реально, ну, и по приколу, и не по приколу, але кожны разумее, что. Ўсё ж таки упершыню за всю гісторыю РБ это такі, ну, прикольный по приколу, ну, прикольная Ну, падзея. Подожди, а был, по-моему, некий кандидат Дарт Вейдер. Это не у нас, мне здаецца, там Это было в Украине, а у нас был. Так, ну слухай, Дарт Вейдер. Стоп, это у нас клоунада. был гэты. Ну давай шчыра. Тунеядец, памятаеце, як его звали? Нейкі бомж, реально. Бомж, да, вылучалі, але пра яго я, дарэчы, упершыню даведался толькі тады, калі балатавацца пачаў, там что мне сказали: ну, нейкі бомж. Даже Ермошина сказала, хто заўгодна, але, ну, пра яго там не Ермошина сказала, хто заўгодна. Яна просто ты бачыў, что яна, калі я вось глядзеў эту трансляцыю, калі табе давалі это пасведчанне. Ну, ініцыятыўнай групы. Далі, да, яна не могла не спатыкнуцца, калі прамаўляла твоё імя і прозвішча, ніводнага разу роўна не прамовіла. Увесь час былі нейкія заплетыкі ў яе. Александр. Неровно дыхае, да, Александра Егоровича. Ну, ведаеш, ну, реально для яе это нонсенс, камусьці казаць іншаму Александр Григорьевич. Ну, ты сам зразумей, ну, Александр Григорьевич. Леся. Так, мы, карацей, не паставілі чамусьці застаўку на пачатку праграмы нашу, таму давайте яе зараз паглядзім, зробім невялікую на Давайте. 8 секунд паузу, а пасля працягнем задаваць Александру Егоровичу пытанні. Вось, Ну, да, вось. ты сказаў, працягнем задаваць Александру Егорычу пытанні. Вось это уявіць, калі яшчэ будзе такая магчымасць, да? Цяпер адчуваю сябе ў культурнай сядзібе. Слухай, Алесь, вось у меня такое пытанне. Вот праходзіць тут зараз марафон, субота, неделя, пятница, пікеты. Чаму вось вы са сваёй камандай не скарысталіся, напрыклад, магчымасцю камароўскага рынку, дзе відавочна, што там будзе шмат людзей, вось і учора там? Вот такая реально фишка, ну, правильно ты кажаш, что трэба карыстацца, дзе там масава людзі збіраюцца, так? Але, ну, зразумей, что ўсё ж таки вось тое, что мы запланавалі, мы зрабілі. Адзінае, што ў Гомель не трапілі, там что навальніцы былі і дождь, просто реально не паспелі. І зараз такая тактыка, як ты кажаш, что там, дзе масава збіраюцца людзі, мы будзем ісці реально. Вось, а сёння, ну, вось на Гріне я пагляджу просто, як мы самастойна будем збіраць людзей, потому что, ну, таксама самастойна, можна так сказать, было і учора гародні падзея. Ну, там даже не ведалі, заедзем мы ці не, разумееш? Ну, ты уяві, колькі грошаў, колькі намаганняў, колькі людзей павінны збірацца і займацца гэтай агіт прапаганды на пікетах. Это Ну, плоціцца і грош. У нас усе ідэйныя, то есть учора мне, дзякуй вялікі скажу Александру Помидорову і Вове Шаблінскаму, які вывозіл нашу ініцыятыўную групу. Вось. Потому что гэта всё ідэя, всё гэта по приколу, але людзі творчыя, людзі тыя, якія просто любяць ну, тое, што мы робім, і сваю краіну, яны не могуць быць абыякавы да гэтай падзеі. І вось творчыя намаганні, некаторыя творчыя, конечно, я до сих пор кажу, что некаторыя типа топят за Беларусь, там топят за Таболище, але чымсь іншым займаюцца, до сих пор не забрали свои тыя пасведчанні. Ось, а ёсць тыя ініцыятары, як Памідору. Памідору увогуле, блин, малайчына, ось реально, я яму дзякую вялікі скажу. І не толькі за песню, якую ён вам там даслаў, не ведаю, словы, ось, але за ось, Не, стоп, стоп, стоп. Словы ёсць у нас, это не Помидорова. Это дакладна. Помидорова? Ёсць яшчэ одна песня. І з твайго дазволу. Одна Помидорова. А я думал, Помидорова вам даслаў уже текст. Нет, ну ты что, я думаю, что у наших колах таксама ёсць паэты і таксама ёсць люди, которые могуць. Ну, разумееш, ну просто вот тое, что падтрымліваюць ось так, як ёсць, да, это клёво. Ну, просто мега круто, потому что ты же сам разумеешь, что у нас самая малая инициативная группа. По приколу за 2 дни мы собрали тусовку, подались, по приколу номер 13 пройшов. Вось, і не по приколу усе, вот ты паглядзі, 15 человек, так, получается, ну, 14 зараз. Дзе пікеты ты бачыш іншых людзей, акрамя там Бабарыка, Цкала, Тихановская, Таболіч, и все, в принципе. Кто там еще? Ну, Конопадская. Ну, бачыш пікет? Не бачу. Не, А ён ёсць. Не, Здесь нет а где пикета. астатнія? А где астатнія люди? Ну, то есть где их ініцыятыўныя групы, якія яны, ну, вылучыліся? Нема. І преса, і незалежная преса агучвае толькі там 5-6 кандыдатаў. Я ўвогуле пікетаў не бачу, таму што я з дому не выходжу. І мяне тут Ехаць дадому, ты подпишешься. У Да мяне прыходзілі, мне здаецца, адзін раз нейкія зборшчыкі, но я не адчыніў ім нават дзверы. Конечно, небось без масок пришли. Хотел? А, без масок были? Ну и одной осадкой усіх подписывать, ты уяўляеш себе это? А осадка з рук в руки. И все покидаюць на ёй свае матэрыялы розныя вірусныя. Слухай, я згодны, што трэба больш творчых людзей, па-першае, падцягваць да кампаніі. Самы народны кандыдат, сям'я, дзеці, Самы народны. всё тут. Вось, і я прыдумаў, мне здаецца, трэба прыдумляць слоганы нейкія, да, карацей, карыстацца сітуацыяй, пакуль яна ёсць. Вось, напрыклад, можна такі слоган зрабіць. Алесь Таболіч, я набіў кітайскімі іерогліфамі сваю праграму на спінах там беларусаў. Вось. Что-нибудь такое. Иероглифов у свой час столько набил, что дофига просто. Там и Беларускім арнаментам. Я впіўся у скуру кожнага беларуса. Пошли эту леди, як її. Зараз я вам покажу її. Будучая першая ледзі Першая зараз ледзі. з'явіцца на нашых экранах, я так разумею. Так, Першая леди. Але не хоча публічнасці, мне здаецца. Не, наадварот, пакуль павінна што быць. прынамсі. Ну, я ж просто человек, а. З народу. Ну, не, ну, Алесь. повинна быть движуха, движуха, движуха. Ну, слухай, а ў Горадні ўвогуле не страшна было вам з Памідоравым ехаць пасля таго, што там адбылося, ну вот у суботу, А вось, пасля этого ну, гвалтоўнага разгону? Я ведал. Самое смешное, что для меня дзіўна была такая ситуация, что в Гародню яны павінны были приехать якраз таки в нядзелю. Чаму там все поменялось за портом, яны з'ездили не в Лиду, а в Гомель, и для меня, ну, это было реально дзіўна. Ну, мы ж так, як запланавалі, павінны былі так і ехаць. Я кажу, на жаль, толькі Гомель у нас, глядзіце. Невялічкая эротыка. Ладно Ось. табе. Галоўнае, каб не парнаграфія. Ну, Я конечно. так лічу. Вось. Ці, напрыклад, Алесь Таболіч, я уже заспяваў всю сваю праграму ў сваіх песнях, паспрабуйце, разбярыце словы. Ну да. Я сам на басовище памятаю, не памятаю, что там некие слова плутал, что там рыкал. Ну, прикольно, прикольно. Слухай, хацеў Короче, Сапрыкин, он же ж занимается рэпом, так? Я А где его программа предвыборочная за Таболича? Там, йоу, Вот, давай, честно нарэшце говоря, мы пришли. жесточайше, жесточайше Вось вы мне давай. Пачакалісь, вы мне все не давалі прачытаць гэтыя радкі, якія нам даслалі. Так давай. Табе цікава? Давай, вось слухай. Давай. Александр Рыгорыч, вы як свет. Вы як свет недалёкай звязды. Александр Рыгорыч, вы як след. Разбярыцеся, хто там і куды. Александр Рыгорыч, не раз вы нас усіх ад бяды ратавалі, і не будзем ніколі без вас мы хістацца на шалях маралі. Александр Рыгорыч, вы эксперт, і з гітарай у руках, і з іглою. Александр Рыгорыч, вы спартсмен, мы заўзеем за вас стадыёнам. Александр Рыгорыч, вы фронтмен, дружна ў голас мы вам падпяваем. Хай матыў вашай песні далёка ляціць і пялёсткі ў снах калыхае. Вы бацька шчаслівы, вы трушны хлапец, а хто супраць вас, таму будзе капец. І хай у Беларусі пачуецца кліч Александр Рыгорыч Таболіч. Табаліч. Подобное на Помидорова. Александр Егорыч и Клич. Все ж таки, мне здаецца, не ў стылі Памідорава крыху. Ну, там апошнія падобныя. Это, мне здаецца, Алесь, трэба со сводным оркестром гармоніі. Збройных сил, да, и хор пионеров. Хотел бы взять у Алеся прафесійную кансультацыю. Іншы, што праўда, ўжо не вылучэнец, Олег Гайдукевич тут нам недавно сказаў, што адразу, амаль адразу пасля таго, як зняўся з выбараў, што любіць сімфаметал. Алесь, сімфаметал — это не зашквар? Это, ну, нормальная тема? Таксама там, ну, некаторыя гурты замежныя падабаюцца, які гралі сімфаметал. Ну, меня просто здзівіла, что Гайдукевич увогуле металюга. Я думал, гопник. Вот. Так он же передал тебе голосы, 30 тысяч подписов передал. Я ведаю, что он передал. Так, у меня никого голосовать за у меня, прочекай, у меня уже 200 тысяч есть, так что не За трэба 4 такого. дні. Уже 200 тысяч. Я, калі пытаются, а колькі вы собрали? Ну, ведаеш, подходят с таким серьезным видом, таким жесточайшим, и кажут: «Александр Григорьевич, что будешь, а колькі вы собрали?» Тут у вас инициативная группа, я говорю, кажу: «Колькі?» Уже ж оглушивали, 200 тысяч. Все, я прохожу. А она: «Ну а реально, ну серьезно?» Я кажу: «Ну не меньше, чем с Гайдукевича». Ну, то, Сцёб Алесь. Сцёбам, але реально, хто, ну, хто падлічвае які голас? Вось, ну, Бабарыка сказал, там, 50 тысяч собрать, так? Каб собрать 100 тысяч, это трэба 4 тысячи подписаў у дзень. 4 тысячи. И, ну, калі реально казаць про это, ну, амаль што ні ў кого няма шанс, вот ты даже не адчыніў дзверы, то ты, тебе там грукал у дзверы, так, каб подписаться. Ну, вельмі шмат людзей просто абыякова, ну, і закрыў все, не хочет этим заниматься. Але 4 тысячи, ну, вось мітынг там, учора там был на Якуба Коласа, я так разумею, да? На Комаровце, так. На Комаровце, да, ну, Что там на было? Комаровце. Там было 4 тысячи человек. Ну, Я не ведаю, колькі там было, але вось у мяне, ведаеш, такое тоже таксама пытанне да ўсіх гэтых мітынгаў. Чаму, калі праводзілі парад, масавыя мерапрыемства, все абураюцца: «Ай-яй-яй, парад у Ну. часы пандэміі». А калі кажуць: «Мітынг праводзьце за кандыдатаў, збор подпісаў», так все А, без уражаныя прыходам столькі людзей, і нічого страшного. Правильно, дарэчы. Это не Понятно. падвойныя стандарты хіба? Ну, мне падаецца, ну, ты правду кажаш, потому что калі ўжо па шчырасці, павінна быць як пікет, але у нас у асноўным зараз дзе пікеты як у нейкім сэнсе мітынгі, так? І вось мне сказалі, выкажешься наконт того, что там было ў Гародні, там, позавчора, да, ці колькі дзён таму. То есть там нейкі это был. У меня такой двойной стандарт наконт гэтага. Можа, гэта і была, ну, была эта правакацыя, але сэнс у тым, што калі б ён же не кандыдат, Тихановский, сам по сабе, ну, он же Не. галоўны штаба, так? Ён бы просто мог сысці спокойно, з гэтымі цёткамі не размаўляць, сесть у машину і, ну, перачакаць гэтую вось тусню, ну, на мой погляд. И у меня такое вот, ведаеш, а мне гарадзенцы сказали, у нас позаўчора, калі б вы чулі, вось вы за культурную падзею, так? Я просто рассказываю то, что мне гарадзенцы сказали. У іх «Белый лебедь» на прудах была, песни спевали. Лесоповал. Ну, Белый да, лебедь лесоповал. на пруду, ну вот это вот все, да? Да, Мгм. все, ну, честно говоря, я же говорю, как, ну, по гопницким стандартам. И я сказал адразу, что я, например, не разумею, куды гэта все ідзе. Ладно, протестная рух, это все зразумела, всем докучило, все ставить подписи, там, за Александра Григорьевича, не за Александра Григорьевича, за Тихановскую, там, за Цикала, за Бабарыку. Але сэнс в том, что все пачалі займацца чым? Выбарамі. І забылі, дарэчы, пра пандэмію, якая реально зараз знаходзіцца ў піке, можна сказаць, а можа, не ў піке, але сотні тысяч людзей Я думаю, что не ў пике, а ў пике. Пике, ну. И вот это галоўнае, то, что забывают, что у нас в краіне яшчэ ёсць здароўе такое краіны. И пофиг, ну, ты сам разумееш, я ж тебе кажу, вот песенки, ты, «Белый лебедь на пруде». Ну, Слухай, калі вось сур'ёзнае пытанне задам табе. Ці мае ў Беларусі перспектывы паганства як вось ідэалогія, як прэзідэнцкая праграма, ну, як нейкі бэкграунд для грамадскага руху, для палітычнай пазіцыі? Ці ёсць якая-небудзь магчымасць пабудаваць, ну, сур'ёзную нейкую там партыю вось на падставе гэтага самага паганства? Мне здаецца, Мне здаецца, вырашыў адключыцца. Праваслаўны зум на гэтым пытанні. Каб не адказваць на сур'ёзнае пытанне. Гэта вельмі шкада, Алесь, мы А ты думаешь, что партыя паганства, яна, ну, сваіх прыхільнікаў, хаця, ну, чаму не? Я ведаю, што ў паганцаў даволі шмат прыхільнікаў у Беларусі, па-першае, па-другое, яны даволі арганізаваныя. Ну, то бок калі это самое, калі казаць пра збор ініцыятыўнай групы, гэта было б лёгка для іх. І па-трэцяе, я ўяўляю сабе гэтыя пікеты. Слухай, ну это спрадвеку яны ж былі, правильно, язычнікі ў Беларусі? Ну так, раней за То бок мы былі раней, чым вы. Мы самыя першыя. Не уводзіць на везды лозунгі паганцаў патэнцыйныя, да? Ну так, допустим. Таксама. Допустим, вось за што яны? За крыжы, абярэгі. За крыжы, абярэгі, вось. Будзе кожнаму па крыжу і па абярэгу. Так, мне здаецца, што шаноўнага гаспадара Алеся мы згубілі на самым цікавым месцы, на пытанні пра паганства. Паспеў ён распавесці нам пра тое, як рабіў пікет у Гродне. І ўвогуле, я так разумею, што яны паспелі з'ездзіць ва ўсе абласныя цэнтры, акрамя Гомеля. А у Гомель яны не паехалі толькі праз тое, што ім перашкодзіла дрэннае надвор'е. І гэтае вылучэнне па прыколе, якое, в прынцыпе, Якое? было сюрпрызам для ўсіх. Ну слухай, я вось, ты памятаеш, як Яно ўжо не так уж і па прыколе. напісаў пра гэта у фейсбуку сваім? Я вельмі добра памятаю, калі аб'явілі выбары, тут здавалася б, што как бы нічога не будзе, і тут знянацку пачынае вылучэнне Бабарыка, потым там Цапкала, і потым я бачыў у фейсбуку на наступны дзень, што я таксама буду Алесь Таболіч, вот Google дакумент, вось записывайтесь у ініцыятыўную групу. Памятаеш такое, не? Ну, я памятаю, і я памятаю, як добра на гэта адрэагавалі. Все, Алесь наш прэзідэнт. І бачыш, што да яго ідуць людзі, прынамсі па яго словах. Я б, конечно, блізка да Памідорава не падыходзіў. Все, мы засталіся канчаткова ўдвох з табой. Я думаю, што трэба рабіць нейкае падсумаванне. Хаця это, конечно, сумна. Не, вось, Ёсць, вось ёсць, он, ёсць. Вось так. Вы ўжо пахаранілі, а Алесь Таболіч зноў Ну, я вылез. да нас. Вярнуўся з небыцця. Ну, у меня что-то перебой, я думаю, там наши Я думаю, гэта вырубили самое главное, что я хотел сказать. Происки, самі ведаеце каго. Адзін Александр Егорович супраць другого Александра Егоровича. Павінен застацца толькі адзін, да? Адзін. Слухай, я вось Наклаў. Давайте вернемся, я без жартаў хацеў запытацца наконт паганства як ідэалогіі для праграмы прэзідэнцкай, для ідэалогіі партыі. Есть же самыя розныя партыі, пірацкая партыя там і гэтак далей. Чаму б не быць у Беларусі паганскай партыі? Наконт паганства, я лічу, что тут, ну, калі по-сур'ёзнаму казаць, что тут, ну, вы калі читали Тутбай, там, ці он, ну, где я там сказал, что у нас, ведаеш, у сэнс, что люди раз'яднаныя, то есть, каб аб'яднаць людзей, трэба нейкія такія моманты і штуршкі рабіць, каб это все ж таки было такое моцнае, клёвае, маладзёвае, пазітыўнае. Не ведаю, якім там конкретно кірункам ісці, але праз культуру вось такія падзеі, як вы там, напрыклад, робіце там акцыі, фестывалі, культурніцкія падзеі, там выставы, фотавыставы, паэзія і все. Яна ось на дадзены момант, вось калі я бачу там моладзь, гэта цікава для іх, потому что, ну, ёсць нейкія сусветныя тэндэнцыі, ну, і праз гэтыя сусветныя тэндэнцыі там людзі развіваюцца. То есть няма такога, ведаеш, пэўнага кірунка там ці. Калі мы кажам про трэшняк, так, і там про рэп і гэтак далей, але просто тэндэнцыя ў тым, что людзям штосьці цікава тое, что няма Беларусі. І вось праз гэта можна, ну, реально аб'яднаць нацыю, стварыць нейкую суполку людзей, якія ўсё ж таки будуць змагацца як не праз рэвалюцыі, а праз культурную рэвалюцыю. Вось это самое галоўнае. Мне, на жаль, конечно, не падабаецца всякие правакацыі з розных там. А вось, мне здаецца, вось цікавае пытанне: ты чакаеш у свой бок правакацыю нейкую, як вось, ну, это было с Тихановским там? Заўгодна можа быць, разумееш? Ну, асабліва по мне, я, блин, такі чалавек, ты сам разумееш, адэкват не адэкват, але все ж таки можна все что заўгодна зрабіць, ну, с кандыдатамі кандыдата. Чаму Гайдукевич, я так і не зразумел, он приходил до вас, так, на эфир, я так просто заўважыў такую фишку, что ты кажаш, он симфо метал любіць. Ну, да, але ён же такі, я бачыў згонку яго, заўсёды быў пазіцыўны, ну, такі, ведаеце, са сцёбам, нахабны там, а зараз ён, нібыта ему по галаве чымсьці далі, ведаеш, цяжкі весь такі, ну реально просто напружаны, да? Напружаны. Не, ну, слухай, это вот эфир быў такі напружаны, а ён пасля расслабіўся і распавядаў, вось, напрыклад, распавёў пра тое, што напісаў у акадэміі муз, калі вучыўся, напісаў комікс пра прыгоды какашкі. Ну, так што ён это, ён як бы не змяніўся, ведаеш, людзі не змяняюцца. Вось як быў са сцёбам, так і застаўся. А каго ён, цікава, сублімаваў у гэту какашку? Ну, это же кагосьці, разумееш? Ну, я не ведаю, это было давно, калі ён яшчэ Ну, можа, гадоў 20. Что там рассказываешь, какашки? Слухай, я вось ведаеце, запрашаць усіх там да удзелу вашай размове, там, Бабарыку, можа, іншую какашку раскажа. Ну, да. Я, Алесь, хочу вярнуцца до твоей думкі про культурную рэвалюцыю, і я вось пагаджуся з табой, што перш за ўсё трэба нейкім чынам мяняць менталітэт, ну і свядомасць людзей, таму што менталітэт, ведаеш, даже я человек, які нарадзіўся у СССР, ну, 79 -го года, так, я уже изменил свой менталитет в 90-х годах. Так? А у нас уже прошло 20 год, але номенклатура такая чиновничная, ну, то есть вот, якая не меняется, ведаеш, як кто казал, кажа, ну, калі яны такія робяць прически. Начосы. Не начосы, такие прически, взрыв на макаронной фабрике. Такая, а я кажу: «А колькі вам год?» Он кажа: «43». Я кажу: «Так вы ж Металлику слухали?» «Да». Я кажу: «И что?» Дык вось, Алесь, я працягну сваю думку. Глядзі, вось па ўсіх стрымах, якія глядзеў за апошнія там тыдні, людзі, шмат вельмі людзей выказвалася пра тое, што вось у нас былі пенсіі, нам абяшчалі по 500 долараў, і вось такой лейтматыў, што нам хтосьці штосьці павінен даць. Нет. І вось гэта, мне здаецца, корань праблемы, што ніхто не павінен нічого даваць, а людзі самі павінны штосьці ствараць і рабіць. Вы эротику хотели убачыць? Не. Так, я нешта Блин, трындец. Она тут бегае. Ведаеце, я думаю, Олеся Гурская хоча себе, вы з ёй стрим зрабіце. Яна, можа, вам штось новае покажа у нейкіх таких ідэйных фішках. Олеся, не хочешь стрим зрабіць з Еўрарадыё, там, с Арцязібай? Ты ж там робіш свои поездки. У нас да? новы гость намечается. Я просто кажа, да, ты ж кандидат в кандидаты, типа, а можешь, типа, прорекламировать наши, ну, эти трушные поездки по... Я кажу: «Ну, займайся, ты же у нас...» Она же на меня не падтрымала. Ну, Олеся кандидатка ў Она меня не падтрымала, я здзівіўся. Ведаеш, ну, як бы творчыя людзі павінны творчых людзей падтрымаць, а тут мне сказала, ну, типа, ты... Ну, Алесь, ты ўжо гатовы ў дэбатах браць удзел? Я вось па нашай размове назіраю, што в прынцыпе ты можаш так сысці на нейкую іншую тэму. Слухай, ты а уже, что? Уже праяўляецца у табе нейкі палітык, таму што ты там то оп, тут пра адно гаварылі, а потым ты перавёў тэму. Мне Олесь Мышкевич сказал прикольную речь. Ну, он же у вас там был, на песне пел, так? Мгм. Он сказал, калі б я, ну, он кажа так, звонку кажа, калі б я был, ну, на месте Александра Григорьевича другого, да, кажа, я, блин, реально бы тебе, больше, позвал бы до себе, ну, типа, в культурную, ну, типа, там, политиком неким быть. А мне інший кажуть, типа, ну, як мінімум, ти у депутати можеш зараз балотуватися, ну, коли не пройдеш. Ось Такой реально, по падтрымкай. своему. С такой То есть падтрымкай, я про думаю, тебе столько спокойно. всего кажут. Ну, сегодня на Каменной Горке я скажу, поглядим, як будут успрымаць. Что Александр Григорьевич, ну, само такое, а вы топите за кого? Улучшение. За гэтых ці за гэтых. Ну, кажа, я топлю за тобой еще, за себе. Так что, не, ну, такая з'ява цікавая, реально. Ну, вот, калі так аналізаваць, это, ну, реально прикол такі нейкі Калі б атрымаўся. Нумар дэпутацкія 20. выбары былі пасля прэзідэнцкіх, як гэта магло б быць, мне здаецца, што Алеся былі б усе шансы, ну, всё ж Трапіць у таки палатку. не на Карла Маркса 38, да, але на плошчу Незалежнасці, ў Дом ураду такі патрапіць. Сябры, насамрэч скончыліся 35 хвілінаў, адведзеныя для сённяшняй культурнай сядзібы. Я б паразмаўляў з Алесем яшчэ, калі шчыра, таму што Конечно, я размова цікавая і крутая, але ў нас Прыходзь на пікет, Каменная Горка. наступны эфір у гадзіну, і, дарэчы, наступны прэтэндэнт у кандыдаты Сяргей Чэрачэнь у аўтарскай праграме Змітра Лукашука «Кандыдейтынг». Зраблю такі невялічкі анонс гэтага эфіра. Таму зараз нам трэба развітвацца. Алесь, з дзяцінства за метал. Да, я З металлику. У меня есть идея, все ж таки Металлика на Славянском базаре была. Конечно, все будет добро. Ну, нашмат лепш за Олега Газманова, я лічу. Вось, лепш Металіка. Вось. Так это круто. Добра, Алексей Сапрыкін Павел Свердлов. і прэтэндэнт у кандыдаты на прэзідэнта Беларусі Александр Алесь Таболіч. Гэта была Всё, культурная дзякую. сядзіба. Давайте, Дзякуй, да большое. пабачэння. До побачення.